Так, гэта паклаў, гэта паклаў. Здаецца, ўсё на месцы. Засталося толькі віншавальны ліст напісаць і можна адпраўляць. Добрага ранку. Прывітанне ўсім. Лесік, а што гэта ў цябе за кардоначка прыгожа? Камусьці падарункі рыхтуеш? Можа мне? Я рыхтую. У мяне дзень нараджэння яшчэ не хутка, але я магу прыняць віншаванне зараз. Гэта... І паабяцаю паглядзець, што ў кардонцы толькі калі ты мне дазволіш. Боба ватуха. Кася, дай Лесіку адказаць на твае пытанне. Памаўчы трошачку. Ды вы кардонку бліжэй да мяне падштурхніце, і я буду маўчаць. Магу да самага канца праграмы. Да гэта не табе падарункі, а зусім іншай асобі. Не мне, а каму? Вары, добра, хай будзе Вары, яна са мной падзеліцца. Кася, можа ўсё ж такі паслухаем Лесіка і ўсё зразумеем. Дык я ўжо даўно слухаю. Лесік, ты чаго маўчыш? Каму падарункі падрыхтаваў? Чараўніку, які сам вельмі любіць рабіць дзеткам падарункі. Можна сказаць, гэта яго асноўны занятак. Здаецца, я ведаю, хто гэты чараўнік. Ну, гавары, Вара, каму так пашчасціць? Такая вялікая кардонка з сюрпрызамі. Гэтую пасылку атрымае Дзядуля Мароз. Так, Лесік? Дзядуля Мароз? А на што яму падарункі? І з якой нагоды? Уся справа ў тым, што ў дзядулі сёння дзень нараджэння. Ого! Лесік, ты дакладна ведаеш? Я прачытаў, што менавіта сёння, 18 лістапада, дзеткі віншуюць Дзеда Мароза. А чаму менавіта сёння? Таму што на радзіме дзядулі Мароза у горадзе Вялікі Усцюх. Якраз з сённяшняга дня пачынаюцца самыя моцныя маразы. Вось і вырашылі дзеткі менавіта ў гэты дзень віншаваць зімовага чараўніка з днём нараджэння. А, зразумела. Во, Лесік, які ты хітранькі. Сам Марозу падарункі падрыхтаваў, а нам нічога не сказаў. Хочаш, каб табе на Новы год самыя лепшыя падарункі дасталіся? Не ў гэтым справа. Просто мне захацелася аддзякваць дзядулі за тое, што ён кожны Новы год працуе, святочны настрой усім робіць. І мы з Казі хочам далучыцца да віншавання. Можна, Лесік? Вядома, можна. Я яшчэ ліст да дзядулі не падпісаў. Вось і добра. Мы зараз напішам яму віншаванне, а вы, сябры, пакуль мыце паглядзіце. Так. Так, ну, вось, засталося толькі адправіць. А вось адкажы мне, малайчына Лесік, калі ты ўсё ведаеш. Не ўсё, але я стараюся даведацца як мага больш пра тое, што мяне цікавіць. А цікавіць нашага длінавухага разумніка амаль усё. Кася, ты каб чым ты хацела Лесіка спытаць? Вось мы зараз у Вялікі Усцюх віншаванне адправілі. А я памятаю, што ў Белавежскай пушчы жыве наш, беларускі дзядуля Мароз. Яго павіншаваць ты забыўся? І нічога не забыўся. І не гэта ў планах. Дзень нараджэння нашага зімовага чараўніка адзначаецца 16 снежня. Яшчэ паспеем падрыхтавацца. А ты малайчына, Кася. Памятаеш, што ў нашай прыгожай пушчы таксама жыве дзядуля Мароз? Дык я ж не дарэмна побач з нашым разумнікам сяджу. Тое сёе таксама ведаю. А тады адкажы, чаму менавіта Белавежскую пушчу наш дзядуля абраў месцам для сваёй рэзідэнцыі? Лесік, можна я адкажу? Таму што яна вельмі прыгожая. Не толькі. Яшчэ і таму, што дзядуля любіць прахалоду. А ў Белавежскай пушчы заўсёды на 1-2 градусы халадней, чым у наваколлі. Цікава! Я калісьці была ў маёнку нашага дзядулі Марозу. Там сапраўды холадна, але вельмі прыгожа. У госці да нашага дзядулі прыязджаюць не толькі беларускія дзеткі і дарослыя, але і жыхары іншых краін. О! Лесік, а ты памятаеш галоўныя парады нашага дзядулі? Зразумела. Яны вельмі простыя і карысныя. Па-першае, верце ў цуды, і ўсё абавязкова атрымаецца. Па-другое, любоў і дабрыня – галоўнае, што ёсць у свеце. А яшчэ дзядуля Мароз нагадвае, што трэба клапаціцца пра сваіх бацькоў так,
як яны клапоцяцца пра цябе. Во, які наш дзядуля! Ён не толькі падарункі раздае, але і мудрыя парады. А давайце зараз мы зробім падарунак і дзядулям, і бабулям, і бацькам, і нават дзеткам. Давайце, і гэта будзе цікавы мультфільм! А вось адкажыце мне, калі ласка, што дарослым найбольш прыемна атрымліваць у падарунак ад дзетак? Можа, цукеркі ці новую вопратку? Цікавыя кніжкі. Усё гэта, безумоўна, вельмі прыемна атрымліваць. Але ад дзетак дарослыя чакаюць... А я здагадаўся, што ты маеш на ўвазе. Дарослыя любяць падарункі, якія дзеткі зрабілі сваімі рукамі. І дзядулі Марозу такія падарункі больш за ўсё і падабаюцца. А яшчэ вашыя малюнкі і іншыя вырабы вельмі любім атрымліваць мы ў Дабраранку. Ага. Так атрымалася, што сёння мы ўзгадалі дзядулю Мароза. І мне, напрыклад, так захацелася хутчэй зімы і Нового года. І вам, сябры. О, давайте тады намалюем зіму, як вы катаецеся на санках, лыжах і каньках. Як гуляеце ў снежкі, блукаеце па зімовым лесе ці лепіце снегурко ў двары. А можаце намаляваць, як вы танчыце ля прыгожай навагодняй ёлкі з дзядулем Марозам і снегурачкай. Свае прыгожыя малюнкі дасылайце нам. Адрасы памятаеце? Трэба нагадаць. 220-114, город Минск, улица Макаёнка, 9, программа «Добраранок». Ці можна скарыстацца электронным адрасам dobraranok.tv/slimak@gmail.com. Мы з нецярпівасцю чакаем вашых лістоў. А каб час хутчэй прайшоў, прапаную паглядзець яшчэ адзін цікавы мульцік. Давайте! А я вам снежкі прынесла, спецыяльныя, каб у пакоі можна было гуляць, і яны не растануць. І адразу ў нас запахла зімой і святам. Ты прапануеш наладзіць снежкавую бітву? Так, я выклікаю цябе на бой. А я прымаю твой выклік. Зараз толькі прыцэлюся і... Эй, вы выдатнікі! Вы не забыліся, што вам і нашым гледачам час збірацца на заняткі ў дзіцячыя садкі і школы. Ой, Кася, дзякую, што нагадала. Сапраўды, не паспелі пагуляць. А давай перанясем наш снежкавы бой на вечар. Выдатная ідэя. Якраз перад калыханкай паспеем пагуляць. Але трошачкі часу у нас яшчэ засталося. Якраз каб паглядзець яшчэ адзін мультфільм. Ага. Засталося толькі праверыць заплечнікі, зірнуць у люстэрка, усміхнуцца бацькам і не забывацца пра тое, што хутка мы сустрэнемся зранку у нашым дабраранку. Абяцаю, будзе весела.